Парадаксальная сітуацыя на рынку жылля ў Беларусі. У менскім метро пабілі жанчыну, якая спявае пра Хрыста. Менск абагналі паводле сярэдніх заробкаў. Чым скончылася сустрэча двух старых сяброў Бабруйску, беларусам будзе складаней уладкавацца кіроўцам буса ў еўразвязе. Магутная хваля анамальнай спёкі накрыла заходнюю Еўропу і ідзе ў Беларусь. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. У Беларусі ў тэставым рэжыме запусцілі нацыянальны медычны партал, які ў будучыні павінен цалкам замяніць папяровыя медычныя карткі. Мяркуецца, што праз асабісты кабінет пацыенты змогуць у любы момант праглядаць вынікі аналізаў і абследаванняў, гісторыю вакцынацыі, электронныя рэцэпты, а таксама запісвацца на прыём да лекара. Ужо цяпер карыстальнікі могуць самастойна ўносіць асноўныя паказнікі здароўя, рост, вагу, артэрыяльны ціск і тэмпературу. Доступ да медычных звестак будуць мець самі пацыенты і іхныя лекары. Трапіць у асабісты кабінет можна адным з наступных спосабаў: праз электронны подпіс асобы, ID-карту ці спецыяльны счытвальнік для кліента міжбанкаўскай сістэмы ідэнтыфікацыі. Партал пакуль працуе ў тэставым рэжыме, таму частка яго функцыяў яшчэ недаступная або можа працаваць нестабільна. У менскім метро збілі Валянціну, жанчыну, якую шмат хто ведае як спявачку, якая ўжо, мабыць, з 20 гадоў выконвае хрысціянскія песні ў метро. Карыстальніца інстаграму Вольга Мамантава распавяла, што сустрэла Валянціну на станцыі метро Кастрычніцкая. Жанчына, як заўсёды, спявала пра Ісуса, але ейны твар пры гэтым быў у крыві. Валянціна распавяла Вользе, што падчас паездкі ў вагоне адзін з маладых мужчынаў раптоўна ўстаў са свайго месца і ўдарыў яе кулаком у твар. Пасля гэтага ён проста сеў назад. Найбольш шакавала Вольгу тое, што ніхто з пасажыраў не ўмяшаўся і не дапамог жанчыне. Спачатку Валянціна разглядала магчымасць звярнуцца ў міліцыю, але пазней адмовілася ад гэтай ідэі. Паводле яе яна даравала нападніку і будзе маліцца за яго. Да дактароў яна звярнулася толькі пасля таго, як адпрацавала змену на наступны дзень пасля збіцця. Відэа набрала за сотні больш за 200 000 праглядаў. Каментатары ў асноўным абураюцца абыякавасцю тых, хто быў у вагоне разам з Валянцінаю. На рынку жылля ў Беларусі парадаксальная сітуацыя. Попыт на кватэры ў Менску зніжаецца. Паводле экспертаў, сёлета ён на 15-20% ніжэйшы, чым летась. У параўнанні ж з 2024 годам амаль на 40%. Аднак пры гэтым цэны працягваюць расці. Квадратны метр у Менску ўжо дасягнуў $2000, а ў большасці абласных цэнтраў перавысіў 1000. Эксперты тлумачаць такую сітуацыю трыма асноўнымі прычынамі: традыцыйным даверам беларусаў да нерухомасці як спосабу захавання грошай, скарачэннем колькасці кватэр на рынку і больш даступнымі іпатэчнымі крэдытамі. Пры гэтым адзначаюць аналітыкі, нават зніжэнне ставак па іпатэцы і масавы пераезд расейцаў у Беларусь пакуль не здольныя прыкметна ажывіць попыт. У Беларусі змяніўся лідар паводле ўзроўню сярэдніх заробкаў. Упершыню Астравецкі раён абышоў Менск. Паводле звестак Белстату, у траўні сярэдні налічаны заробак у Астраўцы склаў 4210 рублёў да выплаты падаткаў. Гэта на 319 рублёў больш, чым у сталіцы, дзе сярэдні заробак дасягнуў 3891 рубля. Высокія заробкі ў Астравецкім раёне звязваюць з працаю беларускай атамнай электрастанцыі, галоўнага працадаўцы рэгіёну. У тройку лідараў таксама ўвайшоў Салігорскі раён, амаль 3860 рублёў. Далей ідуць Менскі, Дзяржынскі і Смалявіцкі раёны. Гэтыя паказнікі ў некаторых рэгіёнах звычайна абумоўленыя працаю буйных прадпрыемстваў энергетычнай, калійнай або нафтахімічнай галінаў, а таксама блізкасцю да Менску. Кампанія Apple выдаліла з расійскага App Store амаль усе праграмы расійскага холдынгу ВК. Сярод іх аднакласнікі, ВК, ВК-музыка, ВК-відэа, ВК-знаёмствы, ВК-званкі, а таксама сервіс Дзен. У ВК пацвердзілі выдаленне сваіх прадуктаў і назвалі пастанову амерыканскай кампанію непрымальнаю, а ў холдынгу сцвярджаюць, што гэта абмяжоўвае доступ дзясяткаў мільёнаў расійскіх карыстальнікаў да сацыяльных сетак, месенджераў і пошты. Гэта ўжо не першы падобны выпадак. 4 чэрвеня з App Store быў выдалены расійскі месенджер Макс, які, са словаў тэхнічных спецыялістаў, здольны перадаваць уразлівую інфармацыю пра карыстальнікаў расійскім спецслужбам. Тады ў Apple патлумачылі сваё рашэнне неабходнасцю выканання міжнародных санкцыяў.
У Бабруйску пасля доўгай разлукі выпадкова сустрэліся два старыя прыяцелі. Але лепш бы яны не сустракаліся. Паводле следства, 73-гадовы мясцовы жыхар падчас паходу па прадукты пабачыў 82-гадовага пенсіянера, з якім сябраваў больш за 25 гадоў. Апошні запрасіў сябра адзначыць свой нядаўні дзень нараджэння. Аднак, як не так і рэдка бывае, падчас сумеснага распівання алкаголю паміж мужчынамі узнік канфлікт праз даўнія крыўды. Слоўны канфлікт перарос у бойку. Паводле следства, падчас яе госць схапіў кухонны нож і нанёс гаспадару шматлікія ўдары. Цела загінулага толькі праз 3 дні знайшла ягоная дачка. Падазраванага выявілі дзякуючы запісам камераў відэаназірання. Мужчыну абвінавачваюць у забойстве заведама старога чалавека, учыненым з асабліваю жорсткасцю. Падазраваны цалкам прызнаў віну. Пад пагрозай адзін з самых папулярных спосабаў працаўладкавання беларусаў у Еўропе. З 1 ліпеня ў еўразвязе ўступаюць у сілу новыя правілы для кіроўцаў бусаў катэгорыі «Б». Цяпер мікрааўтобусы масай больш за 2,5 тонны павінны быць абсталяваныя сучаснымі тахографамі. А гэта азначае, што кіроўцу, акрамя правоў, спатрэбіцца яшчэ і спецыяльны чып-картка. Каб яе атрымаць, трэба прайсці медкамісію, псіхатэсты і аплаціць афармленне. Акрамя таго, кіроўцы бусаў будуць абавязаныя выконваць тыя ж нормы працы і адпачынку, што і дальнабойшчыкі. Гэта павінна скараціць перапрацоўкі, але можа зрабіць такія перавозкі менш выгаднымі для кампаній. У выніку вакансій для кіроўцаў з адной толькі катэгорыі «Б» можа стаць менш. Частка перавозчыкаў ужо пераходзіць на грузавікі катэгорыі «С» або на лёгкія машыны вагой да 2,5 тоннаў, якія не патрабуюць тахографаў. Заходнюю Еўропу накрыла магутная хваля анамальнай спёкі. Найбольш пацярпелі Францыя, Іспанія ды Італія. У Францыі з пачатку тыдня загінулі каля 40 чалавек. Некаторыя проста не вытрымлівалі такога надвор'я, іншыя патанулі, ратуючыся ад спёкі ў вадаёмах. У Францыі, Іспаніі ды Італіі абвешчаны найвышэйшы ўзровень небяспекі. У Парыжы тэмпература перавысіла 40 градусаў, а ў Іспаніі зафіксаваны новы рэгіянальны тэмпературны рэкорд 43,7 градуса. У Вялікай Брытаніі закрывалі школы, а ў Нямецчыне чакаюць спёку да плюс 40. У Польшчы і Беларусі ўжо на 26 і 27 чэрвеня абвешчаныя папярэджанні аб небяспечнай тэмпературы. У Беларусі паветра прагрэецца да плюс 33, у нядзелю на паўночным захадзе нашай краіны да плюс 37 градусаў. Добрыя навіны з Віцебску. Ратавальнікі дапамаглі малому кацяняці, якое нейкім чынам апынулася ў тэхнічным калодзежы. Без каментара. Два магутныя землятрусы магнітудаю 7,2 і 7,5 з розніцаю менш за хвіліну адбыліся ў Венесуэлі напярэдадні вечарам. Эпіцэнтр месціўся прыкладна за 160 кіламетраў на захад ад Каракасу. Найбольш пацярпеў прыбярэжны штат Ля Гуайра, але сур'ёзныя наступствы ёсць і ў сталіцы. Улады краіны абвясцілі надзвычайнае становішча. Паводле апошніх звестак загінулі ўжо дзесяткі чалавек, больш за 700 атрымалі траўмы. У спісах зніклых без вестак страшная лічба – амаль 7,5 тысячаў чалавек. Ратавальнікі працягваюць разбіраць завалы і кажуць, што пад імі ўсё яшчэ чуваць галасы жывых людзей. Паводле ацэнкі геалагічнай службы ЗША, канчатковая колькасць ахвяраў можа перавысіць 10 тысячаў. Навукоўцы ж папярэджваюць, што агульная лічба ахвяраў можа дасягнуць нават 100 тысячаў чалавек, бо шматлікія жылыя дамы каля эпіцэнтру былі пабудаваныя з неўмацаванай цэглы і самаробных блокаў. Гэтыя землятрусы ўжо прызнаныя самымі моцнымі ў Венесуэле за апошнія 125 гадоў. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайкі і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.